Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пана з вами. І з Духом Твоїм. Pan każe dumki moje niosуть супокой, а не скруху. Ви покличете мені, і я почую вас, і верну полонних ваших з усіх країв. Гэтымі словами антифона на уваход розпочинаємо святую мшу у 33-ю звичайну неділю бягучак літургічного года. Інтенція святої мши молюся о Божім благословенні і потрібних ласках для усієї сім'ї Струкель, а особливо об моцным здоров'ї, дарах Духа Святого, узмацненню паклікані, утрыванню паклікані для ксяндза Андрея Струкель, а так само о благословенні Божим потрібних ласках, моцным здоров'ї для Наталії і її сім'ї. Каб годно удзельнічаць у насвятейшых ахвяры, перапросім Бога за нашу недосконалость. Сповядаюся Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, що зграшив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми велика вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсюди Панну Марію, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене. Нехай змилується над нами Бог Всемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Супокой людям доброй воли. Молим Тебе, благословляем Тебе. Кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе за великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владару Небесный, Боже, Отче Всемогутный, Пане Сыне Единородный, Иисус Христе, Иисус Христе, Gloria in excelsis Deo, Gloria. Gloria, Gloria, in excelsis
який береш на собі гріхи світу, змилуйся над нами. Який береш на собі гріхи світу, прийми молення наше. Який сидиш праворушайся, змилуйся над нами. О, тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий Єсу Христе, Духом Святим хвали Бога Отця. Молимся. Пане наш Боже, ученика бы мы с радостью Тебе служили, бо только у самоотданным служении Тебе, Створителю усяго доброго, мы можем знайти тривалое и полное счастье праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги приповістів Соломона. Жанчину досконалую хто ж знойде, цана яе больше, чым перлаў. Давярае ёй сэрца мужа яе, і ён не застанецца без прыбытку. Яна аплочвае яму добром, а не злом, ва ўсе дні ягонага жыцця. Яна шукае воўну і лён, і ахвотна працуе рукамі сваімі. Рукі свае працягвае да прасніцы, і пальцы яе трымаюць верацяно. Далонь сваю працягвае ўбогаму, і руку свае падае няшчаснаму. Прывабнасць – гэта зман, а прыгажосць – гэта марнасць. Жанчына, якая баіцца Пана, годная пахвалы. Аддавайце ёй паводле працы рук яе, няхай хваляць у брамах чыны яе. Гэта Слова Божие. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Щасливий кожний, хто боїться Пана. Щасливий кожний, хто боїться Пана, хто ходить ягоними шляхами. Плен працы рук своих будешь споживать, будешь счастливый, добра тебе будет. Счастливый кожний, хто боится Пана. Жонка твоя, як уродлива виноградная лоза, у стенах дому твоего. Сыны твои, як оливковые паростки, вокруг стола твоего. Счастливый кожний, хто боится Пана. Ось так буде благословлений чоловік, який боїться Пана. Нехай благословить тебе Пан Сиону, і убачиш добробут Єрусалима во усі дні життя свого. Щасливий кожний,
хто боїться Пана. Читання першого послання святого апостола Павла до Тессалонікійців. Про часи і певну пару няма патрэбы пісаць вам, браты, бо вы самі дакладна ведаеце, што дзень Пана прыйдзе, як злодзей уначы. Калі будуць гаварыць мір і бяспека, тады пагібель неспадзяваная прыйдзе да іх, быццам мукі да парадзіхі, і яны не ўцякуць. Вы ж, браты, не ў цемры, каб дзень заставаў вас, як злодзей, бо ўсе вы сыны святла і сыны дня. Мы не належым ні да ночы, ні да цемры. Дык не будзем жа спаць, як астатнія, але чувайма і будзьма цвярозымі. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Заставайтеся во мне, я у вас, скажа Пан. Хто застається во мне, а я у ім, той приносить багатий плон. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Macwieja. У той час Езус расказаў сваім вучням гэтую прыпавесць. Пэўны чалавек, ад'язджаючы, паклікаў слуг сваіх і даручыў ім маёмасць сваю. Аднаму даў 5 талантаў, другому 2, іншаму 1. Кожнаму паводле уласных магчымасцяў і ад'ехаў. Той, які атрымаў 5 талантаў, пайшоў і пусціў іх у абарот і зрабіў яшчэ 5 талантаў. Таксама і той, які атрымаў 2 таланты, прыдбаў яшчэ 2. А той, які атрымаў яшчэ 1 талант, пайшоў і закапаў яго ў зямлю і схаваў срэбра гаспадара свайго. Па доўгім часе прыходзіць гаспадар слугаў гэтых і патрабуе ад іх рахунку. Той, які атрымаў 5 талантаў, падышоў і прынёс яшчэ 5 талантаў і кажа: «Гаспадар, 5 талантаў ты даў мне. Вось яшчэ 5 талантаў, я зарабіў на іх». Гаспадар ягоны сказаў яму: «Добра, слуга добры і верны. У малым ты быў верны, над многім цябе пастаўлю. Увайдзі ў радасць гаспадара твайго». Падышоў таксама і той, які атрымаў 2 таланты, і сказаў: «Гаспадар, 2 таланты ты даў мне. Вось яшчэ 2 таланты зарабіў я». Гаспадар ягоны сказаў яму: «Добра, слуга добры і верны. У малым ты быў верны, над многім цябе пастаўлю. Увайдзі ў радасць гаспадара твайго». Падышоў і той, які атрымаў 1 талант, і сказаў: «Гаспадар, я ведаў, што ты чалавек жорсткі. Жнеш там, дзе не сеяў, і збіраеш там, дзе не рассыпаў. Таму, пабаяўшыся, я пайшоў і схаваў талант твой у зямлю. Вазьмі вось сваё». Гаспадар жа ягоны сказаў яму ў адказ: «Нягодны і лянівы слуга. Ты ведаў, што я жну там, дзе не сеяў, і збіраю там, дзе не рассыпаў. Таму трэба было табе аддаць срэбра маё банкірам, а я прыйшоўшы атрымаў бы сваё з выгадай. Таму забярыце ў яго талант і дайце таму, хто мае 10 талантаў. Бо кожнаму, хто мае, будзе дададзена і памножыцца. А ў таго, хто не мае, будзе забрана і тое, што мае. А бескарыснага слуху выкіньце вон у цемру. Там будзе плач і скрыгатанне зубоў». Гэта слова Пана.
Дзеткі, не сядаем, устаём. Як ваши справы? Як настрой? Хорошая, не глядячы на погоду, але добры настрой. Добра, чулі сёння Евангелие? Толькі што чулі, я чытаў. Уважліва слухалі? Уважліва ці не? Пра што сёння было Евангелие? Про то, что он раздавал таланты. Кто раздавал? Не помнишь? Кто помнит, кто там раздавал таланты? Дед Мороз? Кто? Бог. Ну, скажем так, Бог, гаспадар, меў сваіх, скажем, слугаў, і ім раздаваў таланты. Як ведаем, пан Езус навучае нас заўсёды ў прыпавесцях, і сёння таксама гэта прыпавесць пра гаспадара і пра слугаў, якім раздаваў таланты. Так, вельмі добра, што сказалі, гэтым гаспадаром з'яўляецца Бог. Слугамі гэтымі з'яўляемся кожны з нас. І кожнаму з нас Бог удзяліў гэтыя таланты, гэтыя дары ўжо ад самага нашага пачатку, калі мы былі пад сэрцам нашых матуляў, Бог ужо даў нам гэтыя таланты. Добра, разбярэмся, што гэта за таланты. Слово талант, як мы разумеем? Талантлівы чалавек. Слышали такое? Это які чалавек? Ну, думаем. Это человек, у которого в некой справе очень хорошо получается. Супер, добра. Калі нешта добрае атрымліваецца. Вось сёння прыйшлі на імшу, перад імшой чулі прыгожы спеў, прыгожую музыку, гітары. Моладзь наша мае талант добра спяваць, добра граць, прыгожвае святую імшу. Талант? Талант. Катацца на ровары – гэта талант ці не? Талант, добра. Калі хтосьці умее добра чыніць машыны, талант? Які яшчэ ведаеце таланты? Рисовать. Рысаваць, калі добры мастак, яшчэ якія таланты? Ну, как? Хто якія яшчэ таланты знае? Так, с этой стороны. Танцевать. Танцевать, супер. Создавать вещи. Супер, мадэльерам быць. Талант. Штосьці рабіць добрае. І сённяшнім Евангелі мы чулі, як гэты гаспадар раздаў таланты, але некаторыя слугі поступілі нерассудзительна, так скажам, не зусім добра з гэтымі талантамі. У старажытныя часы, ў габрэйскія, талант называўся, пэўна, скажам, такі талент, скажам, называўся гэты вялікі кусок серабра або золата, які важыў дзесьці там ад 30 до 40 кілаграм. Вялікі? Вялікі. І гэты чалавек лічыўся вельмі багатым. І вось уявіце сабе, калі б у нас, скажам, было б столькі золата, то мы яго што, схавалі б у панчоху ці занеслі б у банк, каб працэнты раслі б. Хіба трэба было б занесці ў банк, каб, скажам, гэтыя працэнты раслі, каб сапраўды гэты, скажам, золата на сябе працавала. Таксама гаспадар раздае гэтыя таланты, скажам, з прыпавесці, гэтае серабро, каб яны занеслі ў банк, да банкіраў, каб штосьці рабілі з гэтым золатам, серабром, каб яны зарабілі. Але, як чулі, напрыканцы гэтай прыпавесці, адзін прынёс замест 5, колькі? Колькі? 5 плюс 5 колькі будзе? 10. 10. Другому даў 2, а той прынёс сколькі? 4. А которому даў 1 талант, то сколькі прынёс? 1 прынёс, бо ён пабаяўся, што гаспадар вельмі строгі, што будзе, можа, ругаць, і прынёс, говорит, ты мне даў 1, я табе 1 і вяртаю. Пан Бог дае нам таленты, каб мы іх памнажалі. Хтосьці умее добра спяваць, хтосьці гуляць на музычным інструменце, хтосьці умее штосьці добрае рабіць, і гэта вельмі добра. Але гэтыя таланты мы павінны ў сабе рэалізоўваць і іх умнажаць, да? Каб іх у нас, у нашым жыцці было больш. Каб пасля, калі мы прыйдзем на суд Божы, падзякаваць Богу за гэтыя таленты, каб не быць выкінутым, як гэты апошні слуга. Дзеткі, цяпер можам прысесці, звярнуся трошкі да вашых бацькоў. Дзяцей трэба вучыць толькі добраму, але, на жаль, у нашым жыцці
маем гэтыя ў сабе таленты не зусім добрыя. Так сёння перад імшой разважаючы, напэўна, кожны з нас мае ў сабе такі талент, як апраўданне. Апраўдаваць сябе, калі штосьці не так зрабіў, калі штосьці дрэннае зрабіў, дзесьці закасячыў. Но кожны з нас мае гэты талент апраўдацца. Кожны, прабачце, не кожны, але хтосьці, можа, мае добры талент абгаворваць. Хтосьці, можа, мае талент піліць мужа ці жонку дома. Таксама талент. З дня на дзень, можа, ён таксама прыпамнажаецца ў кагосьці, павялічваецца. Кагосьці, можа, ёсць талент не зусім добра выкарыстоўваць нарматыўную лексіку. На жаль, але такія таленты ў нас ёсць. І вось менавіта такія таленты павінны мы закапваць. Павінны закапваць, каб больш было ў нас добра. Каб больш Божага, лепшага, светлага ў нашым жыцці было. Каб не было гэтай хлусні, каб не было гэтай несправядлівасці, падману. Каб сапраўды, каб калісьці мы убачым Бога тварам у твар і напэўна спадзяючыся, што кожны з нас асабліва атрымае гэтую пахвалу, атрымае узнагароду за вернасць. За вернасць і працавітасць у развіцці уласных талентаў, за вернасць у тым, што застаўся верным Богу, за вернасць у сваіх пакліканні, за вернасць у тых дадзеных талентах. Таму менавіта сёння прыходзім на нядзельную Эўхарыстыю, на гэта спатканне з Богам, каб падзякаваць Яму за гэтыя таленты, за гэтыя дары, якімі кожнага з нас адарыў. Каб, можа, папрасіць у Бога тых патрэбных ласкаў, каб, можа, яшчэ адкрыць у нас гэтыя дары, якія ў нас ёсць, можа, іх не заўважаем, каб сапраўды імі карыстацца, каб іх прыпамнажаць, каб быць пасля удзячнымі Богу і каб не быць выкінутымі, бо слуга верны ў малым будзе верны і ў вялікім. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усямагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усього бачнага і невбачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Отца народжанага перед усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, несуднага Айцу, праз якого ўсё сталося. Для нас, людей, и для нашего исполнения, зашел с неба и уцеловился от Духа Святого, с Девой Марии и стався человеком, укрыжована так само за нас при Понтском Пилате. На третий день воскрес для Писания, из душного неба сядить право рожается, и снова прийти в хвале, судите живых и померных, и царство не будьте конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, и Отца и Сына походите, кому разом зайцем Сына, лишь поклонение и хвала, який промовляв праз пророку, веру в святий католицький и апостольский крест, визнаю один рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померного и життя. Адораные надеи вечного життя, узнесем наши молитвы до Бога, який прагне щастя усіх людей. Молимся за святый костел, каб ён обвящал людям надею збавления. Тебя просим. Молимся за тых, хто кіруе народамі, каб яны клапаціліся аб сапраўдным спакоі і згодзе ў сваіх дзяржавах. Тебя просим. Молимся за моладзь, якая удзельнічае ў лекцыях па рэлігіі, каб яна выкарыстала магчымасць наблізіцца да Хрыста. Тебя просим.
Молімся за ахвяраў розных шкодных звычак, каб яны знайшлі ў сабе і сваім акружэнні сілы, патрэбныя для супрацьстаяння дрэнным уплывам. Цябе просім. Молімся за дзяцей, каб анёлы-ахоўнікі аберагалі іх ад усялякай небяспекі. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы распазналі ў Божым Слове шлях да вырашэння нашых штодзённых праблем. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы, патрэбныя ласкі і Божае благаслаўленне, асабліва моцным здароўі для ўсёй сям'і Струкель, асабліва для ксяндза Андрэя, аб узмацненні ў пакліканні, аб дарах Духа Святога у святарскім служэнні, а для Наталіі і для яе сям'і патрэбныя ласкі і благаслаўленне. Цябе просім. Просім Цябе, Пане, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб мы умелі прыняць Тваю дапамогу праз Хрыста, Пана нашага. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прими ахвяру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего. Ласкавый Ойче, нехай ахвяра, якую мы Табе складаем, навучить нас жить для Тебе и да поможа нам досягнуть вечного счастья. Праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами. Угору серце. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны вечны Божа. Ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, і па Тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе, каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі Цябе ў Тваіх справах праз Хрыста Пана нашага. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, Усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў,
і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры, абвяшчаем смерць Твою, Пане Jesу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяром Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Аляксандрам, яго дапаможным біскупам Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласку адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыі, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойче Усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Атрымалі мы Духа Святого, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. О Твоё валадарства. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй волі адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі.
Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу. Благословлений, покликаний на вечеру Ягоную. Пані, я не вартий, я б ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і будь оздоровлена душа.
Помолимся. Боже, узмоцнен сакраментальными дарами, покорно Тебе просим. Капар христичная ахвяра, якую Сын Твой нам наказал сладать на вспомин об им, повеличила у нас любовь до Тебе и до ближних. Праз Христа Пана нашего. Пане Езу, праз заступництва Марии, Маці Твоей, якая народила Тебе с любовью, а так само праз заступництва святого Юзефа, человека доверу, який опековався Тобою після народзінаў, прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяти, якое духовно хочу усыновить и якое знаходится в небезпеці аборту. Прошу, дай яго бацькам любовь и отвагу, каб яны не забивали своего дитяти, а покинули яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дитяти прадвызначыў. Амин. Душпастырскія аб'явы. Святы Ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Маці Божай Грамнічнай, у аўторак Маці Божай Кормячай, у сераду успамогі веравызнаўцаў, у чацверг Маці Божай Ласкавай, у пятніцу каралевы мучанікаў, у суботу святой сям'і, нядзелю 18 гадзін Маці Божай Успамогі. На гэтым тыдні у літургіі адзначаем 16 лістапада урачыстасць Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Міласэрнасці, Маці Божай Вастрабрамскай, галоўнай апекункі нашай гродзенскай дыяцэзіі. Парадак святых імшаў, як у звычайны дзень, у 8, у 9 і у 18:30. 17 лістапада успамін святой Альжбеты Венгерскай, законніцы. 20 лістапада успамін святога Рафала Каліноўскага, святара. 21 лістапада успамін ахвяравання Найсвяцейшай Панны Марыі. Наступную нядзелю, 22 лістапада, будзем перажываць урачыстасць Пана нашага Езуса Хрыста, валадара сусвету, дзень малітвы у інтэнцыі выхавацеляў, выкладчыкаў і семінарыстаў вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні. Ахвяраванні, якія будуць збіраныя падчас святых імшаў наступную нядзелю, будуць прызначаны на патрэбы вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні, таму шчыра просім аб дапамозе і ахвярнасці ў гэтай справе. У закрыстыі можна набыць таксама календары на 2021 год на беларускай, на польскай мовах. І, дарагія мае, шчыра дзякуем усім вам за супольную малітву, за ахвяраванне, за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай вас добры Бог узнагародзіць, даручаем усіх вас, вашыя сем'і, Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. Завтра у нас особливий день народження нашої сестри Галіни. Хочемо дати їй від дітей самого найліпшого. Хай буде сонячний, сестра, твоя дорога, і серце наповняє щастя почуття. Хай кожний день на хвалу Пана Бога, радість і ласку несе у життя. Хай щирі, привітливі люди підтримкою стануть у нелегких днях, а милосердність Божим знаком буде, який озорить твій нелегкий шлях. Подарив мне свою любовь.
зламав стіни, серце скам'яніло на майко, і своєю моцею ти оздоровив його. За тих, хто зашли хвилини, помощь был со мной. За тих, хто мене слово закривав собою. За тих, кого я ніколи не змогу забыть. І за те, що ти мене научив ворогов любить. Дякуй, Господи, милый, за все твои дары, за надею и силу, за тебе на алтары, что сломал стены, сердце скам'янело камайком, и своей моцею ты оздоровил его. Дякуй, Господи, милый, за все твои дары, за надею и силу, за тебе на алтары, что сломал стены, сердце скам'янело камайком, и своей моцею ты оздоровил его. Несподянка, потому что день рождения у меня завтра. Но ничего. День народження – це такий особливий день, коли дякуєш Богу за дар жизни, за дар батьков, которых у меня уже нет, Пан Бог их уже забрал, а также благодаришь Бога за всех людей, с которыми работаешь сейчас. Поэтому от маленького до большого дякую. Больше ничем отблагодарить не могу, только молитвочкой. Поэтому завтра такой день, когда буду особенно молиться за вас. Дякую. Як чулі у об'явах, завтра переживаємо урочистість Маті Божої, тому, напевно, як такий маленький подаруночок для сестри Галіни, обіцяємо, що кожний, принаймні, одну «Вітаю Марія» у її інтенції завтра зговорить. Дякую велике за супольную молитву. Примите с верой Божие благословение. Пан с вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды и на веки вечные. Амин. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды и на веки вечные. Амин. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды и на веки вечные. Амин. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин.